Даў інтэрв'ю БТ і заклікаў маліцца за Лукашэнку і Пуціна. Вынікі візіту трампаўскага пастара Грэема ў Беларусь падвядзем разам у размове з палітолагам Паўлам Усавым. Гарыць Масква, украінскія дроны атакавалі сталіцу Расіі, а з Кіева гучаць беспасярэднія пагрозы і Лукашэнку. Спецыяльны госць нашага эфіру Дмітрый Гардон. А таксама выбары ў Коардынацыйную раду, якія ўжо можна назваць адным з самых заўважных правалаў дэмакратычных сілаў. Вітаю ў выніковай студыі Белсат. Віталь Бабін цягам гадзіны разам з вамі мы пачынаем. Вядомы амерыканскі прапаведнік Фрэнклін Грэем наведаў беларускую сталіцу. Гэты візіт выклікаў сапраўдны ажыятаж сярод вернікаў і адначасова хвалю нервовасці ў лагеры праўладных ідэолагаў. Пра тое, як у сталіцы прайшлі выходныя пад знакам пратэстанцкага фестывалю надзеі у нашым наступным матэрыяле. Прыём амерыканскага госця пачаўся на самым высокім узроўні. У палацы незалежнасці пастара прыняў Александр Лукашенко. Дыктатар папрасіў перадаць Дональду Трампу найлепшыя пажаданні і адзначыў, што ў Беларусі той мае надзейных прыхільнікаў. Сам жа пастар у інтэрв'ю каналу News Buy расхвальваў Лукашенку, ды нават прыпісаў яму поспехі мінулых пакаленняў. Ваш город был полностью разрушен немцами во время Второй мировой войны. Разрушен. И вы просто посмотрите, какой рост показал Минск за время правления президента Лукашенко. Галоўная ж падзея разгарнулася на Чыжоўка-арэне, дзе на пратэстанцкі фестываль надзеі сабралася больш за 7,5 тысяч чалавек. Аншлаг быў такі, што месца ў зале хапіла не ўсім, і міліцыі давялося выбачыцца перад абуранымі людзьмі на вуліцы. Са сцэны Грэем заклікаў прысутных памаліцца за кіраўніцтва сваіх краінаў, расейцаў за Пуціна, беларусаў за Лукашэнку, а сам паабяцаў маліцца за Трампа. Пры гэтым дзяржаўная прапаганда сустрэла амерыканца варожа. Алексей Дзермант назваў візіт палітычнай тэхналогіяй Вашынгтону і прыгразіў бразільскім сцэнарыям, дзе пратэстанты ператварыліся ў магутную палітычную фракцыю. На думку ідэолага, уладам варта зрабіць сур'ёзныя высновы з гэтага паломніцтва. У перапынках паміж набажэнствамі амерыканскі госць паспеў ацаніць беларускае імпартазамяшчэнне. У сваіх соцсетках пастар апублікаваў здымкі з рэстарана Мак-Бай і шчыра захапляўся мясцовым піражком з вішняй, назваўшы яго цудоўным. Андрей Сульжыц, Белсат. Павел Усов, палітолог у нашай студыі. Добрый вечар. Спадар Павел, дзякуем, што знайшлі час, каб да нас дайсці. Ну вось гэтая малітва за Лукашэнку з вуснаў пастара Грэема. Многія ўзгадваюць момант, калі папа Іоанн Павел II прыязджаў у Польшу, маліўся за камуністычныя тагачасныя ўлады сваёй краіны. Як вы ацэньваеце ўвогуле вось гэтую малітву і гэты заклік? Калі б я быў тэолагам, а не палітолагам, я б сказаў, што з пункту гледжання пазіцыі хрысціяніна, пратэстанта ці рымскага папу, гэта абсалютна натуральна, бо ў Евангеліі напісана «Маліцеся за ворагаў вашых» і выбачайце тым, хто вас праклінае. То бок фактычна хрысціянская этыка якраз такі дапускае, не тое, што дапускае, а падтрымлівае гэтую ідэю усеагульнага выбачэння і любові у дачыненні нават да ворагаў. Ну, слын, вядомы тэрмін, ударыўшыга цябе па аднаму палічку, падставіў другі. Таму тут з пункту гледжання такога маральнай этыкі, маралі этыкі хрысціянскай, усё абсалютна лагічна, усё укладаецца ў парадыгму хрысціянскай веры. Калі мы кажам, паліталагічныя тэрміны, палітычныя падыходы тут не працуюць. Абсалютна. З пункту гледжання палітыкі ці паліталогіі мы не можам ацэньваць захоўванне людзей веры. Гэта іх выбар, гэта іх маральны выбар, гэта іх частка іх веры. Таму тут гэтыя ацэнкі трэба абсалютна разводзіць. Нават калі б выкарыстаць паліталагічную тэрміналогію, так можна было б крытыкаваць, бо ў палітыцы няма нечага такога, як маральнасць. Трэба падыходзіць вельмі жорстка. Праціўнікаў, тых, хто прычыніў зло ці з'яўляецца элементам такога палітычнага зла, іх трэба караць, імі трэба змагацца, ніякага выбачэння і гэтак далей. Тут абсалютна паліталагічны падыход, які не ўкладаецца ў хрысціянскую мараль і хрысціянскую этыку.
Але ўжо калі казаць пра самое інтэрв'ю дзяржаўным прапагандыстам пастара, у якім ён нахвальвае Александру Лукашэнку, параўноўвае яго з прэзідэнтам Трампам, кажа пра тое, што вельмі было б добра, калі прэзідэнт Трамп прыехаў у Менск і разам з Александром Лукашэнкам згулялі ў гольф, да прыкладу. Вось як гэта адчуваюць унутры Беларусі тыя людзі, якія зазнаюць рэпрэсіі, у тым ліку пра свае пратэстанцкія прыналежнасці? Я тут яшчэ ў кантэксце папярэдняга пытання узгадаў, як у 2020 годзе, калі, напрыклад, кардынала Свёнтка не ўпусцілі ў Беларусь, калі зачынілі чырвоны касцёл, пачаліся рэпрэсіі ў дачыненні для каталіцкага касцёла, тым не менш адбылася сустрэча апостальскага нунцыя з Лукашэнкам, і тут таксама вялася пэўная такая хітрая гульня, і якая прыкрывалася мараллю хрысціянскай, то бок для каталіцкага касцёла, для пратэстантаў галоўныя душы, так, а не палітыка. Яны адмяжоўваюцца ад палітычных ацэнак. І таму думаю, што і для часткі вернікаў гэта ясны пасыл, што яны павінны дзейнічаць з пункту гледжання выключна маралі і этыкі хрысціянскай. І нават калі іх пераследуюць, гэта знак таго, што яны моцныя ў веры. Якраз такі ў працэсе пераследу гэтая моц, гэтая вера і праяўляецца. Гэта якраз такі паказчык моцы веры, і даволі часта якраз такі вернікі ў таталітарных, аўтарытарных краінах параўноўваюць сябе з ранейшымі хрысціянамі, якіх кідалі ў пашчы льва, якіх забівалі масамі за веру. Тут у Беларусі часткова таксама ёсць гэты элемент, бо пратэстанты, асабліва ў апошнія гады, яны знаходзяцца пад даволі моцным ціскам, як і каталіцкая царква таксама. Ну і, канешне, прыезд Грэма і пастара і мерапрыемства такой велічы, это хіба ўпершыню ў гісторыі апошніх гадоў, я дакладна не ведаю, каб збіралася такая вялікая колькасць людзей, тым больш, што ім спявалі па-беларуску, то бок тут таксама ёсць пэўны матыў нацыянальны, што вельмі важна, што гэта ўсё ж такі нацыянальнае беларускае пратэстанцкае мерапрыемства, хаця былі, канешне, і прадстаўнікі амерыканскай пратэстанцкай царквы. Гэта вельмі важна ідэалагічнае, знову з пункту гледжання хрысціянства мерапрыемства, гэта прасоўванне ідэі хрысціянства і замацаванне ідэі хрысціянства, евангелізацыя грамадства з пункту гледжання падыходу амерыканцаў. Што тычыцца далейшых палітычных працэсаў, звязаных з пратэстанцкай царквой, тут цяжка сказаць. Усё будзе залежаць ад таго, наколькі гэта будзе выгадна для Лукашэнка. Дадзенае мерапрыемства сёння ў кантэксце вялікага дыялогу, вялікай здзелкі з Трампам вельмі важна для Лукашэнка, таму ён і сустрэўся непасрэдна з Грэхамам і прасіў нават, каб ён памаліўся за яго. Скажыце, вось сам Грэем, калі вернецца ў Злучаныя Штаты, якую ён карціну можа прадставіць Дональду Трампу пра тое, што Беларусь — это бяспечная краіна, дзе ўсе рэлігіі адчуваюць сябе міжканфесійная Беларусь, як кажа сам Александр Лукашенко? Ну, мне цяжка сказаць, што будзе сказанае Трампу, тым больш, што даволі шмат пасланнікаў Трампа прыязджала за апошні час у Беларусі, той же Коул і тыя ж дарацы. Таму, я думаю, збольшага ён разумее, якая сітуацыя, і знову адносіны з рэжымам Лукашенка будуць будавацца ў парадыгме інтарэсаў Злучаных Штатаў Амерыкі. Зараз мы бачым размовы і адносіны паміж адміністрацыяй Трампа і рэжымам Лукашенка самае лепшае ў параўнанні з, напрыклад, з еўрапейскімі краінамі. Якраз такі тут варта спадзявацца, што Лукашенка атрымае ад гэтага візіту, а не што гэты візіт дасць Трампу. Трамп будзе захоўваць свой падыход і далей. Што гэта можа даць Лукашенка? Ну, перш за ўсё паглядзім, ці будуць у кантэксце вось гэтага мерапрыемства выпушчаны яшчэ некалькі палітычных вязняў. Не будзе гэта масавым вызваленнем, але такі жэст, хрысціянскі жэст добрай волі.
Гэта магчыма. Па-другое, Лукашенко, конечно, будзе спадзявацца, што ўсё ж такі ў перспектыве Трамп будзе націскаць на суседзяў, напрыклад, тую ж Польшчу ці Літву ў пытаннях транзіту, а ў Польшчу ў пытаннях чыгуначнага спалучэння. На сённяшні момант гэта адно з самых важных тэмаў, якая гучыць таксама у польскіх медыях, сярод польскіх палітыкаў, перш за ўсё у Менску, бо адчыненне вось гэтага спалучэння, якое не было звязаныя з палітычнымі падзеямі 20-го году, ўсё ж такі для Лукашенка важны сімвалічны крок, які азначае паляпшэнне адносінаў, што можна потым, канешне, развіваць. Я не лічу, што гэта будзе глобальная змена ўнутры Беларусі, глобальная змена ў адносінах з тым жа еўрапейскім звязам і з найбліжшых суседзяў. Беларусь знаходзіцца на лініі фронта і на лініі агню, але для Лукашенка і ягонага бачання, ягонага прадстаўлення тым, як будзе развівацца палітыка і эвалюцыя рэжыма ягонага ўласнага, вельмі важны элемент для выжывання. Скажите, я добра разумею, чаму Лукашенку залежыць, каб сустрэцца з Дональдом Трампам, але чаму і прадстаўнікі Дональда Трампа, адміністрацыя прэзідэнта ЗША і сам Дональд Трамп увесь час падкрэсліваюць, што яны вельмі чакаюць гэтай сустрэчы з Лукашенком. Ну навошта ім вось так залежыць ім на гэтых кантактах? Я думаю, што звязана гэта з чаканнем радыкальнага паляпшэння сітуацыі палітычнай у Беларусі. Гэта, канешне ж, такія палітычныя трукі, палітычныя маніпуляцыі, у кантэксце такога глобальнага крызісу, у які ўцягнуты Злучаныя Штаты Амерыкі, якія спрычыніліся шмат да якіх крызісных з'яваў. Тым не менш, прагрэс у гуманітарным плане ў Беларусі, бо якраз беларускае пытанне, вызваленне палітычных вязняў, дыялог, сустрэчы, у параўнанні нават з крызісам і тупіком у адносінах з Расіяй, гэта самы паспяховы праект. Ён дае вынікі. То есть для Трампа лічацца вынікі, і у тым ліку палітычны. Вынік ёсць. Вызвалена было там некалькі соцен палітычных зняволеных, частка засталася, апошні абмен, таксама з улікам Андрэя Пачобута. Гэта дэманстрацыя поспеху. Немагчыма на сённяшні дзень нідзе прадэманстраваць поспех. Не ў сектары газу з гэтай радай міра, так? Не ў Іране крызіс паглыбляецца, не ў пытанні вырашэння вайны мірным шляхам паміж Расіяй і Украіны, і нават Марко Рубіо заявіў, што ўсё, мы зайшлі ў тупік. Хаця, напрыклад, спадар Грэем у інтэрв'ю беларускаму тэлебачанню спадзяецца, што Лукашенко і Трамп могуць паспрыяць вось гэтым працэсам прымірэнню Масквы і Кіева, але вядома, што Кіеў абсалютна гэтага не дапусціць, так? Лукашенко, наадварот, цяпер лічаць ворагам. Яго лічылі ад самага пачатку 22-го году, калі мы кажам пра такую ўжо абвостраную рыторыку украінскіх улад у апошнія часы, то гэта так, гэта дэманстрацыя таго, што Кіеў ужо не апасаецца нават другога фронту, ўжо бамбяць Маскву рэгулярна, апошнія палёты пра гэта сведчаць, і гэта важна для Лукашенка. Якраз такі прыезд Трампа, размовы з Трампам, прыезд дэлегацыі у Беларусь альбо выезд Лукашенка ў Штаты, гэта гарантыя таго, што ў перспектыве ў Беларусь не паляцяць дроны. Вось што гэта другі такі элемент, акрамя паляпшэння адносінаў з Захадам, з Еўропай. Лукашенко разумее, што Расія гэтую вайну не выйграе. І што фактычна вайна паступова, хаця не тэрытарыяльна, а прасторава пераносіцца ў Расію. І ён апасаецца, што таксама гэта можа быць закранута Беларусі, і дроны могуць прыляцець сюды, і пра што сведчаць заявы кіраўніцтва вайсковага Украіны. І для яго, чым хутчэй распачнецца вось гэты інтэнсіўны дыялог, тым будзе больш гарантыяў таго, што ўсё ж такі Украіна нейкім чынам саступіць, бо ўсё ж такі жаданне адпомсціць, яно ёсць, яно аб'ектыўнае гэтае жаданне, бо Беларусь сталася тым тэрыторыяй, з якой ажыццявілася вельмі сур'ёзная
наступ, удар по Киеву, калі б не Беларусь, вайны ў такім фармаце бы і не было. Але Беларусь якраз, на жаль, перш за ўсё з рэжымам Лукашенка, спрычынілася да такіх жудасных падзеяў 22 году. І, канешне, для Украіны гэта пытанне прынцыпа, і Лукашенко інтуітыўна, а нават і не інтуітыўна гэта разумее. Александр Фридман у сваім тэлеграм-канале сёння запусціла пытанне пра тое, з кім жа ж і ва што згуляе Дональд Трамп з Лукашэнкам, ці то ў хакей, ці то ў гольф. На ваш погляд, спадар Павел, ці магчымы ввогуле прыезд Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты да Дональда Трампа, ці хутчэй гэта Дональд Трамп прыедзе ў Мінск? Я думаю, што прыезд Лукашенка магчымы, ён неаднакратна гэта падкрэсліваў, калі ЗША забяспечыць пралёт, у тым ліку над Еўропай, бо Еўропа ў минулы раз не дазволіла, калі Лукашенка запрацілі на першае паседжанне падпісання дакументаў Рады міра. Лукашенка тады сказаў, што я не палячу праз там северны паўночны полюс, таму няхай ЗША забяспечыць мне гарантыі пералёту і гэтак далей. Што тычыцца прыезда Трампа, гэта будзе даволі сур'ёзная падзея, і я тут не хачу гадаць, бо тут няма ніякіх канкрэтных фактараў ці фактаў, якія могуць паўплываць на рашэнне Трампа. Гэта можа быць у кантэксце значна большай падзеі, а не толькі проста сустрэцца з Лукашенка. Сама па сабе сустрэча з Лукашенка для Трампа не мае каштоўнасці, калі гэта будзе у кантэксце, напрыклад, больш шырокага фармата. Пуцін, магчыма, Зеленскі ці делегацыя Украіны у кантэксце гэтага праекту мірных перамоў. Тады такі візіт магчымы, альбо, скажем, транзітны візіт у Маскву, калі Трамп захоча сустрэцца з Пуцінам, але пакуль у яго такой патрэбы няма. Асобна сустракацца з Лукашенко ў Менск, дзеля гэтага ляцець, у Трампа патрэбы, канешне ж, няма. Хутчэй будуць намагацца не той, што запрасіць, калі Лукашенко пагодзіцца, бо тут няма такога паняцця, што Лукашенко вырашыў сёння і паляцеў. Ёсць яшчэ фактар Пуціна, фактар Масквы. Яшчэ паглядзім, якія будуць рэакцыі расійскай прапаганды на гэты візіт, бо ён не ўкладаецца ў кантэкст, і гэтая падзея, форум фестываль надзеі, ён не ўкладаецца ў кантэкст расійскага свету. Это якраз такі прасоўванне амерыканскага свету, бо пратэстантызм, гэта пратэстантызм нават не еўрапейскі, там лютэранства, кальвінізм, гэта фармат амерыканскі. Таму гэта якраз такі прасоўванне праз ідэі пратэстантызму, менавіта амерыканскага фармата. І амерыканскіх інтарэсаў у Беларусі. Ладно, амерыканскіх інтарэсаў. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Павел Усаў, палітолог, быў у нашай студыі. Ідзем далей. Украіна атакавала дронамі Маскву і вобласці. Ёсць ахвяры, гарыць нафтаналіўная станцыя. Тым часам назіраецца новы віток напружанасці ў дачыненнях Кіева і Менску. Украінскае кіраўніцтва заяўляе, што мае дэталі чарговых кулуарных дамоўленасцяў Александра Лукашэнкі з Крамлём і рыхтуе план абароны паўночных межаў. Наколькі далёка Менск можа зайсці ў саўдзеле ў вайне, як на гэтым фоне умацоўваецца дыялог паміж Владзімірам Зеленскім і Святланай Ціханаўскай, распавядзе Андрэй Сульчыц. Украіна мае падрабязнасці тайных перамоваў паміж Масквой і Менскам адносна новага наступу з беларускай тэрыторыі. Пра гэта заявіў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Паводле украінскай выведкі, Крэмль спрабуе яшчэ глыбей уцягнуць Лукашэнку ў вайну і разглядае планы агрэсіўных аперацый або на чарнігаўска-кіеўскім кірунку, або ў бок адной з краінаў НАТО, менавіта з тэрыторыі Беларусі. Я доручив нашим силам обороны и бяспекі падрыхтаваць план рэагавання, і на стаўцы мы іх разгледзім і зацвердзім. Чарнігаўска-кіеўскі напрамак мы будзем узмацняць. Партнёры таксама ведаюць, што адбываецца і да чаго схіляюць Беларусь. Святлана Ціханаўская падзякавала Владзіміру Зеленскаму за своечасовае папярэджанне пра планы Крамля. Лідэрка Дэмсілаў заявіла, што беларускі народ не хоча вайны і не дазволіць зрабіць краіну пляцоўкай для новага нападу. Вайсковы эксперт з Украіны Роман Цвітан лічыць любы варыянт удзелу беларускай арміі ў вайне на баку Расіі малаімаверным.
Все нефтеперерабатывающие заводы будут отминусованы, 2 основных, Нафтан и Мозырь. До Мозырского НПЗ у нас 50 километров. Залп смерчей и Мозырского НПЗ нет. Естественно, Белкалий, Химпром белорусский, будет отминусован. Это практически как свет в бане выключит белорусскую экономику. Прекрасно понимает это Лукашенко. Потому Лукашенко будет делать все возможное для того, чтобы не вступить, ни в коем случае не вступить ни в какие агрессивные, по крайней мере, действия. Пацверджаннем выкарыстання Расіі тэрыторыі Беларусі ў ваенных мэтах стаў адзін з найбольшых удараў па ўкраіне за ўсе гады вайны. Цягам сотняў 14 траўня расійскае войска выпусціла больш за 1500 беспілотнікаў і 56 ракет. Падчас атакі расейцы выкарысталі новую тактыку. Рой дронаў рухаўся ўздоўж беларускай мяжы. Гэта дазваляла дронам сыходзіць ад украінскай СПА ў бяспечную для іх паветраную прастору Беларусі. Да таго ж, паводле звестак вайсковых экспертаў, на беларускай тэрыторыі усталяваныя спецыяльныя рэтрансляторы для кіравання гэтымі апаратамі. Россияне пытаются вызвать украинский огонь на белорусскую территорию. Это для чего? Основная задача казус белли, то есть спровоцировать, допустим, дальнейшее уже движение в обратную сторону или как-то подтолкнуть того же Лукашенко к каким-то ответным действиям. Примерно так. Для россиян очень важно столкнуть лбами два народа. Украинский и белорусский. Камандуючы сіламі беспілотных сістэм Украіны Роберт Броудзі з пазыўным «Мадзяр» у сваім з'едлівым стылі прыгразіў Лукашэнку адплатай за дазвол скарыстаць тэрыторыю для акупантаў. Твае канцавіны ўжо па самыя плечы ў крывавай юшцы забойстваў цывільных украінцаў. Трэк наступны. Калідор для забойцаў роўна суудзел, роўна расплата. Сам Лукашенко напярэдадні правёў нараду ў пытаннях дзяржаўных праграмаў узбраення і дзяржаўнай абароннай замовы. Дыктатар адзначыў, вайна вядзецца найперш на зямлі класічным узбраеннем. І менавіта да гэтага заклікаў рыхтавацца вайскоўцаў. Меня интересовало, как будут действовать наши вооруженные силы, прежде всего наша армия в случае агрессии против Беларуси. Война. Что будем делать? Таксама тэрыторыя Беларусі застаецца важнай лагістычнай пляцоўкай для Масквы. Пасля апошняга абмену ваенна-палоннымі ў фармаце 205 на 205 расійскіх салдатаў даставілі ў Беларусь для аказання медычнай і псіхалагічнай дапамогі. Як паведаміў Уладзімір Зеленскі, дадому вярнуліся ўкраінскія вайскоўцы, якія ў асноўным знаходзіліся ў палоне з 2022 года. Радасць. 4 роки чекав. На фоне вайсковага саюзу Москвы і Менску дэмакратычныя сілы дэманструюць адзінства з Кіевам. Святлана Ціхановская рэзка асудзіла расійскую атаку 14 траўня. Уладзімір Зеленскі публічна падзякаваў ёй за падтрымку і адзначыў, што для ўкраінцаў вельмі важна, каб беларусы не дазволілі ўцягнуць краіну ў катастрофу. Аднак, нягледзячы на падтрыманне ў садсетках, пакуль дакладнай даты сустрэчы Ціхановскай і Зеленскага не называюць. Абмяркоўваюцца некалькі варыянтаў, але пакуль што і з прычын бяспекі, і з іншых мы пра гэта не паведамляем, але вельмі спадзяемся, што паколькі ведаем ужо зноў-такі мадальнасці гэтага візіту і тая размова, якая была ў Святланы Ціхановскай з прэзідэнтам Зеленскім у Вільні і пасля з міністрам знешніх спраў Спігам в Арменіі, гэта вельмі пазітыўныя крокі. Яшчэ адным важным крокам прадстаўнік Ціхановскай назваў прызначэнне Ярослава Чарнагора прадстаўніком МЗС Украіны ў справах Беларусі, што дазволіць выйсці на новы ўзровень адносінаў паміж дэмакратычнымі сіламі і Кіевам. Андрэй Сульжыц, Белсат. На відэасувязі вядомы украінскі журналіст Дмітрый Гордон. Дмітрый, вітаем вас, добрый вечер. Витаю, добрый вечер. Спасибо, что смогли к нашему эфиру присоединиться. И хотел бы, конечно, наш разговор начать с горячих событий в полном смысле этого слова. Украинские дроны атакуют Москву и Московскую область. И уже президент Зеленский назвал их дальнобойными санкциями. И ответ на российский террор, который все эти годы происходит. На ваш взгляд, может сейчас до россиян наконец-таки дойдет, какой ценой им обходится эта война с Украиной. И то, что в первую очередь... Есть жертвы среди мирного населения, которые не может никаким образом защитить Владимир Путин. Вы знаете, это танец, который можно и нужно в данном случае танцевать вдвоем. Столько лет
бить по Украине, разрушать украинские города, сеять смерть. У нас гибнет огромное количество мирных жителей. Вот даже сейчас, во время недавнего ужасного удара по Киеву, столько людей погибло. Дети погибли. Мирно спали в своих квартирах, в домах. И вдруг их жизнь забрали ни за что, ни про что, не спросясь. Это ужасно, это отвратительно. Но эта война, она для москвичей, например, оставалась до недавнего времени какой-то далекой войной. Где-то там они воюют, это Путин, это Путина личное дело. Это война с Украиной, пусть воюет, нам-то что? У нас все нормально, у нас тут хлеб есть, водка есть, в магазинах все хорошо, супермаркеты полны, транспорт ходит по расписанию, улицы чистят, Москва красивая, все нормально. Не будем углублять себя лишними эмоциями. Пусть там сами. Мы в политику не лезем, это не наша история. И вдруг оказалось, что СВО, так называемая, вернулась в Москву, откуда она и пришла в Украину. Конечно, я вам скажу так. Во-первых, у нас, у Украины есть все возможности для того, чтобы наносить массированные, разрушительные удары по Москве. Я имею в виду, конечно, и дроновую возможность, и, конечно, ракетную возможность. Я в начале апреля выпустил интервью на своих YouTube-каналах с главным конструктором украинской баллистики Денисом Штиллерманом. Интервью это посмотрели много-много-много миллионов людей во всем мире. И Денис Штиллерман четко и конкретно сказал: через 2 месяца мы будем иметь возможность запускать украинские баллистические ракеты на Москву. Для начала я вам хочу сказать, что я видел весь цикл, я лично видел весь цикл производства баллистических ракет. Их 2 типа. Одни там за 300 километров, вторые 560, по-моему, километров. То есть достигают Москвы. И я прошу прощения, отключу эфир. И эти ракеты, сказал Денис Штиллерман, будут готовы в течение 2 месяцев. 2 месяца скоро уже истекает этот срок. Денис Штиллерман сказал, что будут отправлены ракеты на Москву в количестве 20-30 штук. И он сказал, что у России нет опыта сбивать такие ракеты. ПВО не имеет этого опыта. А кто когда запускал на Россию баллистические ракеты? Поэтому, как сказал Штиллерман Денис, эти ракеты практически 100% долетят до места назначения. Мы говорили с ним, куда надо отправить ракеты в первую очередь. Конечно, я считаю, это и Красная площадь. Это сакральное место для русских. Это Лубянка, безусловно. Это военные заводы Хруничева, Алмаз-Антей, это Генштаб российской армии, это Министерство обороны. Хватает целей. То есть со временем украинская баллистика наверняка будет сбиваться в пропорции 3 к 4 где-то. То есть треть собьют, а четверть достигнет цели. Но сейчас я думаю, что все долетит куда надо. И вслед за этой дроновой атакой последуют ракетные атаки по Москве. И Путин должен понять, если до него не доходит по-хорошему, что войну надо заканчивать. И сегодня у него есть возможность закончить ее по линии разграничения. Завтра этой возможности у него не будет. А если такое же у Лукашенко понятие, что эта война должна закончиться, потому что например, уже командующий силами беспилотных систем Роберт Броуди напрямую, беспрецедентные угрозы адресовал Александру Лукашенку за эти дроновые атаки, за наведение дроновых атак вдоль границы с Беларусью. Как вы думаете, это просто какая-то такая информационное такое предупреждение, или все-таки Лукашенку серьезно нужно к этому прислушаться? Сейчас я подойду к Лукашенко, я закончу только мысль. Да-да. Сегодня Путин может закончить, у него есть такая возможность, по линии боевого разграничения. Завтра мы эту возможность ему не подарим, потому что фронт, повторяю, стоит, а мы наращиваем свои мощности в производстве дронов и ракет и успешно атакуем Россию и Москву.
Поэтому завтра речь пойдет о том, чтобы он отдал Донбасс. Не согласится, послезавтра речь пойдет о том, чтобы он отдал Крым. Не согласится, а потом речь пойдет о регионах России, которые многие в Украине считают украинскими, потому что хорошо помнят карты. Он же любит карты, этот подонок. Карты, помним мы, 1918-1919 годов, где украинскими были и Кубань, и Ставрополье, и Брянская область, и остальные территории. Поэтому это что касается России, Москвы и Путина. Теперь что касается Лукашенко. Лукашенко негодяй, но не дурак. То, что Путин болван, у меня уже нет никаких сомнений в этом, потому что ввергнуть свою страну в пучину такой войны, а в результате обнулить ее, а она идет к обнулению быстрыми темпами, это надо быть просто болваном. Лукашенко не идиот, повторяю, хотя подонок. Он не сделает, я считаю, так, как Путин, потому что он элементарно понимает, что если только он сейчас по отношению к Украине произведет какие-то недружественные действия, не будет ни его лично, ни НПЗ, ни военных частей, ни складов, ни черта. То есть украинская армия сегодня самая мощная армия Европы, и мы имеем все возможности для того, чтобы обнулить и Лукашенко, и его режим. Я вам скажу больше. Лукашенко это передали лично те, кто имел такую возможность. И Лукашенко знает, что если он только дернется, только попробует дернуться, с ним будет неладное. Есть ли что-то возможное, какие-то рычаги влияния у Владимира Путина на Александра Лукашенко, чтобы все-таки он вступил в эту войну? Да, безусловно, у Путина все рычаги влияния на Лукашенко. Безусловно. Лукашенко – это тряпичная кукла в руках Путина. Но чем более слабеет Путин, тем более становится сильным Лукашенко, что парадоксально, хотя и закономерно. Безусловно, Путин всю жизнь выкручивает Лукашенко руки. И, безусловно, Лукашенко, который ненавидит Путина с первого дня их знакомства, он мне рассказывал об их знакомстве, познакомивший их бывший друг Путина, сенатор Сергей Пугачев, который убежал из России и живет во Франции давно. Лукашенко маневрирует. Лукашенко, как вошь на гребешке, пытается ускользнуть. И так, Владимир Владимирович, да мы ж с вами, да я, да конечно. А сам вот так вот виляет. Ну это его естественное состояние Лукашенко. Повторяю, он борется за то, чтобы награбленные им у белорусского народа миллиарды остались при нем. Для этого ему нужно остаться у власти. Для того, чтобы ему остаться у власти, ему необходимо не наделать глупостей. Поэтому он очень осторожен. Это такое животное, которое политическое животное и вообще животное, которое будет делать все для того, чтобы и рыбку съесть, и, соответственно, куда-то сесть. Скажите, вот какой самый большой страх у Лукашенко может быть? Раньше было известно, что он очень боялся полка Калиновского. Теперь наверняка он будет бояться и украинской армии. Насколько возможно вообще в принципе проведение какой-то операции со стороны Украины против Александра Лукашенко? Лукашенко, я уверен, живет в страхе. Во-первых, он боится Путина. Я начинаю с Путина. Это его извечный страх. Он основан на ненависти взаимной Лукашенко к Путину, Путина к Лукашенко. Кстати, истоки ее в том, что Лукашенко был уверен, что Ельцин передаст ему бразды правления союзным государством. И когда нашли этого маленького крысенка, Лукашенко был взбешен и до сих пор не может понять, почему так произошло. Почему не он? У них с Ельциным были, я знаю очень хорошо, прекрасные отношения, и он считал, что преемником Ельцина будет он. Вот истоки плохих отношений Путина и Лукашенко. Поэтому Путина Лукашенко боится как огня. На втором месте, я думаю, сегодня идет, конечно же, Украина. Он понимает, что мы помним, как он обещал мне в интервью, что никогда с белорусской территории российские войска не зайдут в Украину. Мы помним, как он отдал территорию Беларуси русским для того, чтобы они пришли к нам. Мы помним, как он запустил их и в Чернобыльскую зону, как он рассказывал, а я сейчас покажу, вот карта, откуда на Беларусь готовилось нападение. У нас очень хорошая память, мы помним и добро, и зло тоже. Вот, поэтому он маневрирует, он пытается лечь под американцев, тут же его одергивает Путин. Вот он вот такое животное, повторяю, которое будет маневрировать, страх,
сильнейший у него. Страх перед тем, что у него отнимут бабки и жизнь. Дмитрий, тогда, когда вот перед самым началом полномасштабного агрессивной этой войны России против Украины вы брали интервью Лукашенко, вы тогда ему верили вот во все эти заверения? Вот если не было у вас какого-то внутреннего ощущения, что человек может врать и что может случиться что угодно? Я брал интервью Лукашенко в 2020 году. Не после начала полномасштабного агрессии России против Украины. Да. Значит, он произвел на меня впечатление очень обаятельного человека. Всегда говорю как есть, правду говорю. Очень обаятельный, обходительный, комплиментарный, такой душа нараспашку. Верить ему, вообще верить кому бы то ни было, слушайте, я не маленький, я видел много и многих. Через мои руки, уши, глаза прошли и мозги прошли сотни выдающихся людей, великих и гениев и так далее. Я знаю цену людям и знаю цену их словам. Конечно, веры никакой к людям, тем более к политикам, тем более такого уровня у меня нет. Не наивный, нет. Но я вам скажу, у меня был свой интерес, и у Украины был свой интерес в этом интервью. У Лукашенко тогда была ситуация обострения отношений с Россией и с Путиным. В Беларуси захватили тогда вагнеровцев, они нужны были Украине. Были еще некоторые моменты, о которых я смогу рассказать только в своих мемуарах. Обязательно их дождемся. Дмитрий, еще давайте, наверное, вернемся к вопросу о взаимодействии официальных властей киевских с демократическими силами Беларуси. В частности, вот в последнее время, видим, снова активизировались какие-то взаимоотношения между Тихановской и Зеленским, во всяком случае, в социальных сетях. Но пока что официального визита Тихановской в Киев не случилось. Тем не менее, вот вы видите проблему отсутствия этих отношений, и в том числе, наверное, четкого разделения в Украине между Лукашенко и народом Беларуси, который не поддерживает, конечно же, этой российской агрессии, в том, что близко президента Зеленского долгое время находился Андрей Ермак, который был, в принципе, против этих отношений, или, может быть, по каким-то другим причинам? Мне неизвестно об отношении Андрея Ермака к развитию отношений Украины с белорусской оппозицией. Честно, ничего не знаю об этом. Я вам скажу свое личное отношение ко всему происходящему и в Беларуси, и между Беларусью и Украиной. Вы знаете, лично я и миллионы украинцев очень любят белорусов, белорусский народ. Это народ-страдалец, это народ-мученик, это очень чистые, чистоплотные, красивые, добрые люди, которые очень близки украинцам по своему менталитету. И вот в душе, в сердце отношение к белорусам и к Беларуси у нас прекрасное. Я говорю к стране Беларуси, но не говорю к государству Беларусь. Государство Беларусь отвратительно по своей форме и содержанию, оно построено этим кровопийцей Лукашенко, преступником, который избивал и убивал свой народ. Я искренне желал успеха белорусам тогда на выборах и в том, чтобы отстоять свой выбор. Я искренне недоумевал, почему белорусы не могут, как украинцы, выйти на улицы, не просто выйти на улицы, они вышли, а закрепиться на этих улицах, поставить баррикады и, в общем-то, побороть уже лежавший почти на лопатках режим Лукашенко. Мы уже видели перекошенную эту рожу тараканью от страха. Мы уже видели, как он заискивал с людьми там на заводах, когда выступал. Мы уже все это видели. Уже дожмите чуть-чуть, белорусы, дожмите, покажите характер. У нас так уже показали. Белорусы становились на лавочке, снимали обувь. Я все это понимаю, я с большой нежностью, с любовью отношусь, повторяю, к белорусам, но не хватило твердости, за что теперь народ Беларуси расплачивается, потому что тогда надо было все делать. Что касается сегодняшнего отношения с белорусской оппозицией. Мне белорусская оппозиция, при всем уважении, напоминает российскую оппозицию. Она есть, мы знаем, что есть российская оппозиция. Она есть, например, вот я о российской сейчас говорю. А толку от нее, толк какой?
что делает российская оппозиция? Для меня настоящая российская оппозиция – это Легион Свобода России, например, который сражается с путинскими войсками на поле боя. Так же, как и белорусская оппозиция, для меня полк Костуся-Калиновского, которые сражаются с русскими на поле боя. Когда речь идет о политиках, хорошие речи, красивые слова, все понятно, все понятно. А толку? Толку с этого? Толк какой? Вы меня простите, может, я излишне категоричен, но я такой. Для меня есть белое и черное. Вот. Мы люди, знаете, как говорят, измученные нарзаном, мы измучены войной. У нас нет уже вот это вот между капелек. Мы или так, или так. У нас оттенков нет. Поэтому я считаю, что настоящая оппозиция – это та, которая конкретно борется, конкретно сражается и конкретно приближает лучшее будущее своего народа прежде всего. Что касается Светланы Тихановской, я с ней знаком лично, я с ней делал большое интервью. Приятная женщина, красивая, умная, все при ней. Вот я не вижу только, знаете, вот того, о чем я сказал, этой резкой конкретной конкретики. Резкой конкретной конкретики и действий, четких, быстрых, конкретных. Но вот что-то не хватает белорусской оппозиции, я вам скажу, это в характере белорусском видно. Вот эта мягкость чересчур, покладистость чересчур, доброта чересчур. Ну, так в жизни не бывает. Мир несправедлив, мир очень, знаете, мир не хорош, несправедливый мир. Надо приходить и брать. А ждать, что тебе кто-то принесет, бесперспективно. Дмітрый, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Гаспадарства нагадаю, што Дмітрый Гардон, украінскі вядомы журналіст, быў з намі на відэасувязі. Мы ідзем далей. 19 траўня а поўдні скончыцца галасаванне ў прадстаўнічы орган беларускай апазіцыі каардынацыйную раду. Частка кандыдатаў і актывістаў заахвочваюць усё ж далучыцца да працэсу і аддаць голас за адзін з 9 спісаў. Іншыя крытыкуюць і самую КР, і тое, як арганізаваныя гэтыя выбары, а сілавікі страшаць жыхароў Беларусі арыштамі за ўдзел у галасаванні. За хадою працэсу сочыць Юлія Цяльпук. Праз 42 гадзіны перастане працаваць старонка і мабільная аплікацыя, праз якія можна галасаваць на новы склад каардынацыйнай рады. Онлайн-выбары фармальна стартавалі 11 траўня ўвечары, аднак праз тэхнічныя збоі і DDoS-атакі паўнавартаснае галасаванне фактычна пачалося 12 траўня. На гэты момант яўка склала 1570 галасоў. Паколькі ў КР балатуецца 174 асобы, то на аднаго кандыдата пакуль прыходзіцца 9 выбарнікаў. Магло быць больш, калі б не перашкоды асобаў, зацікаўленых сарваць працэс. З першага дня сайт для галасавання зазнае атакі дзясяткамі мільярдаў ботаў, якія паспяхова імітуюць унікальных карыстальнікаў. Каманда арганізатара галасавання Паўла Лібера ацэньвае выдаткі нападнікаў у сотні тысяч еўраў. Частично уже и Google, и представители Amazon, они изучают эти случаи, потому что даже для них эта атака выглядит аномально большой. Они прям смотрят наши графики, где показано, что 90% трафика пропущено, и не верят. Хотя это их же система. Бачите, какие моцные вороги у вас? Слушайте, ну, они готовились, и они не просто готовились, они готовы были потратить много ресурсов на это. У КР мяркуюць, што гэта дзеянне беларускіх спецслужбаў, якія вядуць кампанію запалохвання ахвочых прагаласаваць у Беларусі і зрываюць яўку. Звязаныя з сілавікамі ТГ-каналы выставілі відэаролікі, нібыта затрыманых за ўдзел у выбарах. Праўдзівыя гэтыя здымкі ці пастановачныя, пакуль невядома. Их могли определить при нескольких условиях. Первое – это люди, которые осознанно не включали VPN, и был обнаружен их заход на сайт, например. И тогда к ним могли приехать. Но, опять же, заход на сайт, он же никак не говорит о том, что человек проголосовал. Ну вот кликнул случайно на ссылку в интернете, увидел, что там какой-то координационный совет закрыл. Да? VPN, режим инкогнито и выдаление гісторыі праглядаў з браузера. Рэцэпт бяспекі з інструкцыі да галасавання. Чалец выбарчай камісіі і IT-адмысловец Пятро Маркелаў закінуў арганізатарам выбараў, што яны не здолелі дастаткова пераканаць людзей у бяспецы платформы. Сістэма не прайшла незалежнага правярання. Некуды спяшаюцца кіраўніцтва каардынацыйнай рады, каб правесці гэтыя выбары ў тэрміны. Тая платформа, якая працуе зараз, яна проста не адпавядае таму тэхнічнаму заданню, якое было зацверджана выбарчай камісіяй.
Все гэтыя прыкладанні, якія выкарыстоўваюцца для выбарчага працэсу, яны павінны праходзіць хоць нейкі аўдыт. Загадзя паглядзець на код гэтага прыкладання, на то, як гэтае прыкладанне, аплікацыя будзе разгортвацца, але гэты код ён не з'яўляецца на дадзены момант публічным. Калі б коды адкрылі, хакерам было б яшчэ прасцей атакаваць, абараняецца Павел Лібер. У любым выпадку такая атмасфера не спрыяе яўцы на выбарах беларусаў, што жывуць на радзіме. Але ж ці бяспека галоўная прычына? Пытанне, чаму не галасуюць беларусы, якія жывуць у вольных краінах і не баяцца рэпрэсіяў. Паводле сярэдніх ацэнак, гэта 500 000 асобаў, што з'ехалі пасля 2020 і 2022 гадоў і надаюцца на апазіцыйны электарат. 3 гады таму у марафоне салідарнасці прымала ўдзел каля 11 500 індывідуальных ахвярадаўцаў, то зараз зборы падтрымлівае на парадак меншая колькасць людзей. Вулічныя акцыі пратэста па-за межамі Беларусі ізноў-такі ў разы збіраюць менш людзей. Таму дзіўна было б спадзявацца, што і ў такой сітуацыі, як выбары ў каардынацыйную раду, не адбудзецца спад удзелу. Цягам некалькіх гадоў у эміграцыі многія беларусы пераключыліся на будаванне новага жыцця, і палітычная мабілізацыя аслабла. Іншыя паспелі расчаравацца. З дэмакратычных ініцыятываў выцякалі звесткі, знікалі людзі і грошы. Крытыкі каардынацыйнай рады кажуць пра яе абмежаваны ўплыў на рэальную палітыку. Але тым не менш мы гаворым пра захаванне дэмакратычнага ядра, бо я магу правесці аналогію і з Беларусю да 2020 года, калі на акцыі пратэста нават дазволеныя, на той жа дзень волі ў Мінску мы не маглі сабраць і 1000 чалавек. У Варшаве, дарэчы, збіраем да гэтага часу, але параўнайце, колькі беларусаў пражывае у Мінску, а колькі беларусаў пражывае ў той жа самай 2-мільённай Варшаве. Таму патэнцыял ёсць. Галоўнае пытанне гэтых выбараў, ці прываблівае каардынацыйная рада патэнцыйных выбарнікаў. Папярэднія вынікі выбаркам абяцала агучыць на заўтра пасля закрыцця галасавання. А канчатковае зацверджанне будзе 25 траўня. Юлія Цяльпук, Белсат. Алена Прыходзька, старшыня выбарчай камісіі каардынацыйнай рады, спадарня Алена, вітаю. Ужо адразу папраўляеце нас, скажаце, што будуць агучаныя вынікі адразу ж, так? Папярэднія. Па заканчэнню галасавання, то бок аўторак 12:00. 12:00 по менскім часе, 11 по СЭР. Цэнтральна-еўрапейскім часе. Так. І папярэднія вынікі будуць агучаны адразу, і адразу будзе праведзена жараб'ёўка. А ўжо канчатковыя вынікі будуць зацверджаны... А жараб'ёўка наконт чаго это? Размеркаванне мандатаў. Окей. Слухайце, пра тое, што ўвогуле адбываецца зараз з гэтымі выбарамі, а канкрэтна пра яўку, так? Я хачу крышку пазней у вас запытацца. Пакуль што апошнія якія навіны, таму што ўчора нашы журналісты наведалі брыфінг, дзе вы распавялі пра вялікую колькасць DDoS-атакаў. Як праходзіць галасаванне на дадзеную хвіліну? Вось, прынамсі, сёння вельмі такі спакойны дзень, і гэта можна бачыць і па актыўнасці. Сёння атакі, яны не сканчаюцца. Сёння, вось, перад тым, як я ехала да вас на эфір, я скамунікавала з Пашам Ліберам, ён сказаў, што сёння так нармальна, каля 50 мільёнаў. То бок 50 мільёнаў, гэта ўжо тое, што ніякай пагрозы не нясе і ніяк не запавальняе працу платформы, што вельмі важна. А вось учора быў момант, калі атакавалі платформу в Агдоне. Гэта непасрэдна той правайдер, які займаецца рахаваннем лічбаў. Вось калі мы бачым гэты счётчик, калі лічбы змяняюцца, вось за гэта адказвае платформа в Агдоне. Учора яна была атакаваная. Так, і вы казалі ў тым ліку, што немагчыма было спраўдзіць гэта. Немагчыма было пабачыць, як змяняюцца лічбы. То бок платформа працавала, людзі заходзілі, галасавалі, а лічба пэўны час, там дзесьці, я думаю, каля 3 гадзін, гэта лічба заставалася нязменнай, таму што в Агдоне вырашала праблему з тым, што ўжо непасрэдна іх атакавалі. Спадарня Алена, па апошнім дадзеным 1620 чалавек прагаласавала. Вось на дадзены момант. Так, гэта за непоўныя 6 дзён, 5, крышачку больше. То бок ні КАЦ, ні Варламаў не дапамаглі палепшыць яўку.
Тут, слухайте, не могу такую наўпростую карэляцыю правесці. Можа, і дапамаглі. Можа, і не, ніхто не ведае, але ну, так, яўка нізкая. І мы гэта адзначалі адразу. І я спадзяюся, што можа вось за гэтыя дні, калі ўжо ўсё ж такі падаецца, мы здужылі вось гэты такі моцны наплыў, можа, ўсё ж такі, ну, 1000-2 будзе. Але вы ведаеце, што сама па сабе яўка нізкая, і тут мы не можам сказаць, што гэта толькі праз тэхнічныя збоі. Ці гэта не прычына прызнаць выбары несапраўднымі праз вельмі нізкую яўку? Гэта нельга назваць наўпроставай прычынай, таму што ў нас няма парога. Ну, то бок у нас не было ніякіх там мінімальных ці максімальных лічбаў. Калі 200 чалавек прагаласавала, 100 чалавек? Ну, вось учора, акурат на тым брыфінгу, які вы ўзгадвалі учора, спікер Координацыйнай рады Артём Брухан сказаў, нават калі б 200 чалавек прагаласавала, ну, мы б зацвердзілі. Вось выбары адбыліся, 200 чалавек прагаласавала. Ну, то бок у межах адсутнасці увогуле будзе якой столі, мінімальнай ці максімальнай, мы не ставім такі. Але не да вас, напэўна, пытанне, як да кіраўніцы выбарчай камісіі, а хутчэй да чальцоў Координацыйнай рады, наколькі яна будзе рэпрэзентатыўнай, нават калі прагаласуе 2000 чалавек да гэтага ж аўторку, так? Той же ж Артём Брухан, спікер Координацыйнай рады, заявіў пра тое, што неабходна рэфармаваць Координацыйную раду. Як вы гэта бачыце? Вы бачыце нейкія... Я згодна цалкам. І прынамсі па тым, як падрыхтаваны гэтыя выбары, я таксама лічу, што гэтыя рэформы патрэбны. І вось сябра камісіі Пётр Маркелаў падрыхтаваў драфт па гэтым пытанні. Ён яго ўзгадніў ўжо з Паўлам Ліберам, зараз мы ўзгадняем з камісіяй. Я думаю, што фінальны дакумент таксама мы прапануем Координацыйнай радзе менавіта ў рэчышчы таго, як зрабіць так, каб наступныя выбары, калі яны іх плануюць усё ж такі рабіць, а учора гучалі, на жаль, такія меркаванні, што можа ўжо проста будзем прызначаць. Ну, для мяне, шчыра кажучы, гэта такі стэп-бэк. Ну, а навошта тады былі ўсе гэтыя здабыткі дэмакратычныя, навошта былі такія ахвяры, каб потым проста сказаць, што, ну, выбачайце, зараз мы адзін аднаго будзем прызначаць. Прычына нізкай яўкі не толькі вось у запужванні людзей, не толькі ў гэтых кібератаках, досат-атаках, але хіба яшчэ ў апалітычнасці самых выбарнікаў. Нібыта усе спадзяваліся на тое, што беларуская дыяспара актыўна будзе галасаваць у замежжы. Але чаго, на ваш погляд, чаго асабліва не хапіла беларусам, каб іх матываваць на тое, каб яны маглі прагаласаваць, знаходзячыся тут бяспечна ў розных еўрапейскіх краінах? Ну, самае такое першы адказ інфармаванасці не хапіла. Шмат беларусаў, вось як справядліва ў вашым сюжэце было адзначана, людзі жывуць сваё ўласнае жыццё. Яны не сочаць за навінамі, можа, яны нават асабліва не чытаюць або ўжо зрэдку чытаюць там нейкія незалежныя СМІ. І ніхто да гэтых людзей не звяртаўся. То бок да патэнцыйных выбаршчыкаў іх ніхто не прывабліваў, не інфармаваў, не узбуджаў. Разумееце, што людзі чулі, хутчэй за ўсё, гэта можа нейкія канфліктныя сітуацыі, якія не спрыяюць ніякім чынам прывабнасці выбараў альбо Координацыйнай рады. Ну і, на жаль, гэта ўсё. І гэта, дарэчы, пытанне да падрыхтоўкі. Таму што да выбараў трэба было рыхтавацца, ну, прынамсі, за год. І за год вось да гэтых людзей даносіць, што, глядзіце, праз год у нас будуць выбары, а вось, ну, сачыце за тым-то, можа прапаноўваць. Ну, то бок, інфармацыйнай кампаніі не было ніякай. Я сёння зайшоў у афіцыйны тэлеграм-канал Координацыйнай рады і там пабачыў перапосты з відэаролікамі альбо з фотаздымкамі розных спісаў, там наступ руху латушкі з заклікам галасаваць за іх на гэтых выбарах. Але ці гэта, дарэчы, калі галасаванне яшчэ не скончылася, оно ідзе, ну, в прынцыпе, у працэсе самой выбарчай кампаніі, у працэсе галасавання заклікаць за кагосьці галасаваць? У нас няма ніякіх агітацыйных абмежаванняў, нават няма апошняга дня цішыні, як гэта, ну, у звычайных умовах прынята. Менавіта таму, што ўсе разумеюць, што вельмі бракуе інфармацыйнай кампаніі ў прынцыпе, вельмі бракуе рэкламы і выбараў, і саміх спісаў. Таму абмежаванняў агітацыйных няма, ну, апрача таго, каб яны проста ўсё ж такі прытрымліваліся здаровага глузду, ну, і нейкіх правілаў там этыкі, бяспекі.
Не ведаю, спадарня Аліна, ці вы сачылі за дэбатамі, якія ладзіў Белсат, вось акурат паміж выбарчымі спісамі, адзін з прадстаўнікоў спісаў не змог даехаць, але, можа быць, вам чагосьці бракавала, чагосьці вы як бы пабачылі, ну, намагаліся як бы па нейкім стандартам праводзіць гэтыя дэбаты, але ці сапраўды яны маглі нейкім чынам зацікавіць беларусаў і як бы іх схіліць да таго, каб прагаласаваць, бо я не пабачыў вось такой рэакцыі. Да арганізацыі дэбатаў і якасці іх у мяне пытанняў няма, таму што гэта былі дэбаты на добрым узроўні, і, дарэчы, дзякуй Белсату, і мінулыя дэбаты былі вельмі добрыя, і гэты. Што тычыцца, ведаеце, я зараз пры сваім мандаце не магу даваць ніякіх палітычных ацэнак, так, выбарчым спісам, альбо кагосьці вылучаць, а кагосьці там крытыкаваць, так, таму я тут устрымаюся ад такога кшталту ацэнак, але я магу агулам сказаць, чаго ўсім нам не хапае, дык гэта таго, што галоўны дакор да ўсіх, а што практычна вось вы можаце зрабіць для мяне, там, так, для канкрэтнай беларускі у выгнанні, я ўжо не кажу пра беларусаў Беларусі, нават таму што гэта, ну, увогуле ўжо там фантазійна. І вось адказу на гэтае пытанне амаль ні ў кога няма. І гэта і слабое месца, і таксама слабое месца у тым, калі б можа загадзя была падрыхтавана піар-кампанія і падрыхтаваны адказы на гэтае пытанне, то можа б гэта ўсё было б, ну, скажем так, не так слаба выглядала. А калі б, напрыклад, у гэтай кампаніі удзельнічалі нейкія, ну, знакавыя палітыкі з бэкграунда 20-го года, былыя палітвязні, напрыклад, Марыя Калеснікова, Віктор Бабарыка, Сергей Ціхановскі, ці гэта падвысіла нейкую цікавасць у беларусаў да гэтай выбарчай кампаніі? Ну, у мяне тут акурат няма ніякага энтузіязму на гэты конт, таму што я сачу, напрыклад, за сацыяльнымі сеткамі гэтых знакамітых людзей, і я не бачу там нейкага такого вау-эфекта альбо нейкага такога яднання вакол іх, тых людзей, тых іх былых паплечнікаў, якія ішлі за імі ў 20-м годзе. Ну, гэта былі сотні тысяч людзей, я нагадаю. Гэта была вельмі вялікая колькасць людзей. Зараз гэтага няма, нават з такімі людзьмі. Ну і гэта можа таму, што і самім гэтым лідарам пакуль што няма што прапанаваць. Няма што прапанаваць беларусам. То бок так, іх унёсак бясспрэчны, яны як гістарычныя фігуры, яны сваё месца ў гісторыі занялі, але як палітыкі пакуль яны не здабылі той палітычны капітал, які мог бы іх рухаць наперад, ужо як лідараў, якія могуць нешта прапанаваць і кудысьці весці, куды? Спадарня Алена, вот не так шмат часу застаецца да канца нашай размовы і не так шмат часу да канца гэтых выбараў. Чаго вы, як старшыня выбарчай камісіі, чакалі? Ну, в прынцыпе, ад самога галасавання ўжо не ведаю, у якім сэнсе можна чагосьці чакаць новага, але, прынамсі, вы казалі пра вельмі дарагую акцыю супраць гэтых выбараў, зладжаную ўладамі Беларусі альбо нейкімі людзьмі, звязанымі са спецслужбамі Беларусі. Ці вы чакаеце нейкай іншай развязання сітуацыі? Я перадбачаю, што яны ўсё ж такі яшчэ не скончылі, не гледзячы на тое, што мы бачым, што DDoS-атакі сталі слабей, але ўзмацнілася інфармацыйная кампанія. Нам дасылаюць пагрозы, якія людзі атрымліваюць у асобкі. Яны так вось... Прадстаўнікі спісаў, так? Так, прадстаўнікі спісаў, проста грамадзяне ім там пішуць, мы ведаем, ты прагаласаваў, там, і, ну, гэта такія абразлівага кшталту пагрозы. Вось, то я думаю, я ўсё ж такі чакаю, што будзе яшчэ нейкая правакацыя і постфактум. Таксама будуць правакацыі, ну, прынамсі, каб прызнаць, што там ці то былі фальсіфікацыі, ці то проста будуць абражаць, ну што там 2000 чалавек прагаласавала, гэта, ну, проста смешна. То, і, на жаль, яны падрыхтаваліся да гэтых выбараў лепш за нас. Больш сур'ёзны падыход, скажем так. Вось такое прызнанне ад старшыні выбарчай камісіі. Спадарня Алена, дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі да нас. Алена Прыходзька, старшыня выбарчай камісіі Коордынацыйнай рады, была ў студыі. Яшчэ адная тэма напрыканцы. У Вільні ў музеі Луцкевіча прайшла ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання ордэнам пагоні. Рада БНР адзначыла выбітныя заслугі вядомых палітвязняў і палітыкаў Змітра Дашкевіча і Паўла Севярынца за мужнасць у абароне свабоды і незалежнасці Беларусі. Урачыстасць адбылася ў беларускім музеі імя Луцкевіча.
распачаты ў 1949 годзе статутам, дэкрэтам Міколы Абрамчыка аб узнагароджанні выбітных беларусаў у тыя часы. Тое, што сёння мы мелі, мы адзначалі уступленне і прыналежнасць Змітра Дашкевіча і Паўла Северынца да ордэну пагоні. Гэта ўзнагарода знак таго, што беларуская дзяржава і беларуская дзяржаўнасць жыве. І я адчуваю, што гэтая ўзнагарода дадзеная не толькі мне, але і маёй сям'і, але і тым маім паплечнікам, сябрам, якія ці вызваленыя, ці ў Беларусі, ці яшчэ ёсць у беларускіх турмах. Сёння ўдзячны кожнаму чалавеку, які разам са мной нёс гэты крыж усе гады, пакуль я быў у турме. На гэтым ставім кропку ў нашай нядзельнай студыі «Белсат». Зычу гаспадарству, каб наступны тыдзень быў лепшым, чымся мінулы, і да сустрэчы ў эфірах.